Дзіўныя заявы Лукашэнкі пра сваё здароўе і Бога, чарговая смерць маладога сілавіка і катастрофа на граніцы Беларусі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Александр Лукашенко загаварыў пра сваё здароўе і чамусьці згадаў Бога. Праз 20 дзён пасля разбуральнага урагана ён нарэшце прыехаў у Мазырскі раён, дзе пракантраляваў працэс ліквідацыі наступстваў стыхіі. Нагадаем, што ў сярэдзіне ліпеня вялікі рэгіён на некалькі дзён застаўся без святла за паваленай апоры ЛЭП, якая абясточыла ўсю лінію. Хутка аднавіць электразабеспячэнне не ўдалося з-за таго, што Мазыршчына была энергетычна закальцаваная з іншымі раёнамі Гомельскай вобласці праз Украіну, дзе цяпер ідзе вайна. Праблемы мазырчукоў у прыярытэтах Лукашэнкі аказаліся ніжэйшымі за адпачынак з Пуціним і Умкай на Валааме, нараду па дзейнасці Акадэміі навук і раздачу дзяржаўных узнагарод супрацоўнікам управлення справамі прэзідэнта. Прычым падобна, што паездка па святых месцах Расіі так яго ўразіла, што ён пачаў пастаянна згадваць Бога. Это вот тебе Бог наказал, их давно надо было этот лес убрать. Его, это же деловая древесина, там же по 80-100 лет. Ну вот, я думал вообще 70. 80-100 лет. Давно надо было убрать, ты не убрал. Вот тебе Бог помог, повалил, все, теперь будем в авральном режиме это все забирать. Мы на время разработки мы же приостанавливаем те плановые рубки, то есть тот спелый лес, который был по плану. Ну правильно, будем ждать, пока Господь и тот повалит, мы потом героически будем все это. Іншым чыноўнікам Лукашенко прыгразіў жестачайшай расправай, прычым таксама згадаўшы Господа. И имейте в виду, мы перепроверим, вранья быть не должно. Упаси вас Господь, будет какое-то вранье. Это спрос будет жестче, чем за то, что вы не убрали где-то. Пасля была традыцыйная камунікацыя з сагнанымі бюджэтнікамі і чыноўнікамі. Аказалася, што ў іх больш няма ніякіх праблем, і ўсё, што трэба было зрабіць пасля урагана, ужо зрабілі. Таму Лукашенко пачаў забаўляць публіку. Ён расказаў, як са сваёй званніцы пабачыў абмен зняволенымі паміж Расіяй і Захадам і не змог не пакрытыкаваць прэзідэнта ЗША Джо Байдена. Маўляў, той да абмену быў увогуле недатычны. Усё павырашалі паміж сабой спецслужбы і сілавікі. Ребят повытаскивали, вы видели. Нас попросили, мы подключились к этому, помогли, чем могли. Людей освободили, которым на Западе там пожизненное заключение. Правда, на этом кто-то авторитет свой, типа президента США, набивает, хоть он к этому не имел никакого отношения. Никакого. Это спецслужбы вели эти переговоры, даже дипломатов не подключали. Но договорились, что тихо будем делать. Начали орать на весь мир. Атрымліваецца цікава. Калі Байден нібыта піарыўся на тэме, то што тады рабіў сам Лукашенко, калі ладзіў паказальнае абмеркаванне з удзелам адваката і прапагандысткі Гладкай? Цяпер відавочна, што на момант нарады ўжо ўсё было вырашана, а самога Рыка Крыгера, імаверна, ўжо перадалі расіянам для абмену. Але афіцыйная пазіцыя цяпер такая. Мы дапамаглі расіянам дастаць сваіх людзей, ну і заадно выратавалі жыццё недарэку немцу. Таксама Лукашенко нібыта мантру паўтарыў, што вайны не будзе, і не абмінуў увагай тэму свайго здароўя і нават смерці. Ён заявіў, што паміраць не збіраецца, а чуткі пра ягоны кепскі стан распускаюць яго праціўнікі, бо не ўдалося знайсці ягоных фінансавых актываў за мяжой. Але ў канцы жыхарам аграгарадка Прудок ён сказаў даволі дзіўную фразу. Цытата: «Я часта кажу, што калі вельмі дрэнна, ці настрой кепскі, ці здароўе, трэба ехаць да людзей у глыбінку. Хоць вы не глыбінка, але дзякуй вам». Атрымліваецца, што калі ён прыехаў выступаць перад вяскоўцамі, то ў яго ўсё ж нешта не так. Але сам Лукашенко ўсе праблемы абвяргае. Карацей, пытанняў традыцыйна больш, чым адказаў. Раптоўна памёр чарговы малады сілавік. У Оршы сканаў 41гадовы маёр Александр Радкевіч. Усю міліцэйскую кар'еру ён правёў у сістэме дэпартамента выканання пакаранняў. Спачатку Радкевіч быў начальнікам атрада калоніі нумар 8 у Оршы, пасля перайшоў ва ўпраўленне дэпартамента па Віцебскай вобласці. Апошняе месца працы сілавіка Аршанская калонія, дзе ён быў начальнікам рэжымнага аддзела. Гэтае падраздзяленне вызначае, што можна, а што нельга зняволеным. Яго работнікі вырашаюць, ці аддаваць людзям лісты, або ці прапускаць тыя ці іншыя кнігі, а таксама складаюць акты за розныя парушэнні. Што стала прычынай смерці Александра Радкевіча, невядома.
Былому амапаўцу свеціць расстрэл, праўда, завочны. Следчы камітэт пачаў спецыяльную вытворчасць супраць былых сілавікоў Паўла Кулажанкі і Віталя Пацехіна. Першага, які раней працаваў у амапе, а цяпер ваюе ва ўкраіне, вінавацяць у цэлым шэрагу артыкулаў, звязаных з тэрарызмам, а таксама вярбоўцу людзей для экстрэміскай дзейнасці. А другога у арганізацыі атакі дронам на базу сілавікоў ва ўручы восенню 21 года. Па адным з артыкулаў былым сілавікам могуць прысудзіць нават расстрэл. Калі такое адбудзецца, то гэта стане першым падобным выпадкам. Завочных расстрэлаў дагэтуль у Беларусі ніколі не прысуджалі. Дыназаўр беларускай палітыкі будзе займацца космасам. Нядаўна мы расказвалі пра вяртанне ў найбліжэйшае кола Лукашэнкі Міхаіла Мясніковіча. 74гадоваму былому прэм'ер-міністру і старшыні Савета Рэспублікі знайшлі месца ў працоўнай групе па аналізе дзейнасці Акадэміі навук. Цяпер стала вядома пра больш вузкую задачу чыноўніка. Мясніковіч узяў удзел у падпісанні дакумента паміж Нацыянальнай акадэміяй навук Беларусі, карпорацыяй Белкосмас і арганізацыяй Рускае касмічнае таварыства. У паведамленні Акадэміі навук чыноўнік ніяк не згадваецца, але на фота бачна, што ён сядзеў прама ў цэнтры. Дарэчы, і Белкосмас, і Рускае касмічнае таварыства даволі арыгінальныя арганізацыі. Беларускую узначальваюць два навукоўцы пенсійнага ўзросту: 71гадовы старшыня Акадэміі навук Владзімір Гусакоў і яго намеснік Пётр Віцесь, якому увогуле 87. Прычым у расійскай структуры лічаць, што трэба стварыць эліту, якая будзе гатовая гарманізаваць свае рашэнні і планы згодна з рытмацыклічнымі законамі прыроды. Хто гэтага не зробіць, загіне як злосны парушальнік законаў жыцця космосу. А кіраўнік Белкосмасу Віцесь верыць, што жыццё на зямлі з'явілася дзякуючы іншапланетнікам. Калапс здарыўся на беларуска-літоўскай мяжы. У апошнія дні балтыйская краіна амаль перастала прапускаць легкавыя аўто на ўезд з Беларусі. Праз гэта на пагранічных пераходах утварыліся гіганцкія чэргі. За гадзіну літоўцы афармляюць па 3-5 машын, а пераходу людзям даводзіцца чакаць суткамі. Сітуацыя тычыцца і аўтобусаў. Калі раней дарога з Мінска ў Вільню займала 4-6 гадзін, то цяпер паездка на аўтобусе можа зацягнуцца гадзін на 15-20. Так, па стане на сённяшнюю раніцу на пераходзе Каменны Лог стаялі 220 легкавікоў і 11 аўтобусаў. У Беняконях чарга меншая, але не нашмат – 200 аўто. Пра нейкія тэхнічныя праблемы літоўскі бок не паведамляў, таму можна меркаваць, што гэта спланаваныя абмежаванні, каб зменшыць транспартны поток у Літву. У якіх умовах даводзіцца жыць беларускай моладзі на размеркаванні? Блогерка з Кобрына показала брэсцкі інтэрнат, месца ў якім далі ейнаму сыну пасля каледжа. Я набрала начальнику общежития, на что он ответил, что это общежитие абсолютно нормальное, и оно пригодно для проживания детей, которые приехали на отработку. Па іроніі лёсу, такое жытло сваім маладым спецыялістам прадастаўляе арганізацыя Брэст Жылбуд, якая займаецца будаўніцтвам шматпатэрных дамоў. І тут узнікае пытанне: а ці змогуць будаваць якаснае жыллё людзі, якія жывуць з аблупленымі сценамі, з горамі смецця і антысанітарыяй? Але, як бачна, адказы на гэтае пытанне кіраўніцтва не асабліва хвалююць. Каб пазбавіць перадачы, палідзняволенай ізноў прыслалі мех зялёных яблыкаў. Паліну Шарэнду Панасюк пасля экспертызы ў навінках вярнулі ў гомельскі СІЗА. Там з ёй паўтарылася гісторыя, што мела месца летась. Нібыта ад невядомай асобы ёй паступілі пакункі з зялёнымі яблыкамі. Такім чынам норма аказалася выбранай, і цяпер наступнай перадачы трэба чакаць месяц. Раней Шарэндзе Панасюк так аддавалі гнілую моркву і бітыя яблыкі. Гэта робіцца з мэтай псіхалагічнага ціску і дзеля свядомага катавання, бо жанчына мае праблемы са здароўем і месяц не зможа атрымліваць карысных прадуктаў. У ліпені стала вядома, што ёй дыягнаставалі хранічны панкрэатыт сярэдняй цяжкасці, лячэнне якога моцна ускладняецца праз умовы ў беларускіх турмах. Па словах мужа палідзняволенай, у РНПЦ псіхічнага здароўя ў навінках жанчыну прызналі здаровай, але па яго інфармацыі як такой экспертызы не было. З Палінай Шарэндай Панасюк проста пагутарылі. Цяпер яна чакае чарговага суда па новай крымінальнай справе, хаця мусіла выйсці на волю яшчэ ў маі. У Беларусі твары хаваюць не толькі сілавікі, але і святары. Даволі кур'ёзны выпадак здарыўся ў Тураўскай епархіі Беларускай праваслаўнай царквы. Рэлігійная арганізацыя апублікавала ў соцсетках справаздачу з літургіі з нагоды свята епіскапа Тураўскага і Мазырскага Леаніда, але ў банальным фотарэпартажы чамусьці заблюрылі твары двух святароў. Няўжо стандартная практыка для сілавікоў перакачавала ў іншыя сферы? Падобна, што не, бо на іншых фота са службы няма ніякіх слядоў рэдактуры. Хутчэй за ўсё вядуць
кіруючы інстаграма епархіі вырашыў скарыстацца блюрам, бо святар проста чухаў нос у кадры, а губляць такое фота падобна не вельмі хацелася. Кракадзіл Лёня аказаўся нікому не патрэбны. Нядаўна мінскі заапарк спрабаваў прадаць на аўкцыёне нільскага кракадзіла, якога неафіцыйныя работнікі клічуць Лёням. Цана на кусачую рэптылію была зусім не кусачай, усяго 2000 рублёў, але ж Лёню ніхто так і не купіў. Цяпер заапарк скінуў 200 і спадзяецца, што гадаванца забяруць хаця б за 1800. Праўда, самому Лёню спяшацца няма куды. Яму усяго 13 гадоў, а пры добрым даглядзе нільскія кракадзілы дажываюць ажно да 60 і нават больш. Новая забава з'явілася на беларуска-польскай мяжы. У тэматычных чатах з'явілася відэа, на якім адзін з кіроўцаў спявае ў мікрафон песні, проста стоячы ў гіганцкай чарзе. Так ён бавіць час і забаўляе іншых таварышаў па няшчасці. Полевые цветы соберу букет, подарю тебе колокольчики ромашки-нежные, за окном цветет вишня белоснежная. У чатах пішуць, што мужчыну завуць Фелікс, ён жыве ў памежжы, а таксама часта ездзіць у Польшу. У чэргах ён ужо паспеў стаць лакальнай зоркай, але калі улічыць, што пасля пераходу граніцы трэба адстаяць каля сутак, то калі слухаць увесь час спевы, можна ўжо і перадумаць, кудысьці ехаць. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт, таму падпісывайцеся на канал, каб нічога не прапусціць. А таксама чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.